Добрая раніца, шановны. Што, распачынаем наш працоўны панядзелак. Вядома, што хтосьці здзівіцца, што мы працоўны панядзелак пачынаем з віртуальных гульняў, але хто ведае, то ведае. Мы ўжо адпрацавалі некалькі гадзін, а дакладна 3. Адпаведна, маем перапыначак, каб пастрыміць, ну і заняцца справамі, якія прыносяць карысць не толькі нашаму гульнявому досведу, але і беларускай мове. І на пашырэнню, папулярызацыі гэтак далей. Вільсевіч, вітаначкі, рада бачыць, што ты ўжо тут. Панядзелачак, усе як належыць, усе на месца, мы на месца. Выбачайся, тут нешта ў нас з геймпадам. Не тое не хоча падлучацца, таму што менавіта на геймпадзе гуляю ў гэту гульню. Значна цікавей, такім чынам. Так, ну у нас сёння, як вы разумееце, Euro Truck Simulator, мы будзем з вами працягваць выконваць задачы. Вось дасягненні. У нас іх даволі шмат падвешаных, дарэчы, што вельмі цікава для мяне. Вось чаму так, не разумею у гэтай гульні. Ну, але ўжо як ёсць. Хоці геймпад ніяк не хоча падлучацца. І чаму ж? Давайте я вырублю яго. Калі што-то трэба раптам будзе палезці ў налады сістэмныя. Выдатна, я на гэтым тыдні, мабыць, скончу перакладаць міні-гульні Крызіс Майстер. Малайчына. Ухваляю. Што там за нейкі email прыляцеў? Можна паглядзець. Это добра, так. Ну і зусім, ну слухайце, на геймпад не хоча падлучацца. Выбачайце, прыйдзецца крыху павісець. Штосьці не тое. Ёсць адчуванне, нібы хтосьці браў геймпада, падлучыў да свайго камп'ютера. А зараз ён не можа далучыцца да майго. Лёха, вітаначкі, віташкі. Як справы, Лёха, як выходныя пролецелі? О, штось там з'явілася, я бачу. О! Так, яшчэ вярнуўся да перакладу краю фір, дадаў першыя на нашы літары, некаторыя, якія не працавалі. О, гэта добра. А яны былі? О, слухайце, гэта сама праблема, што ў мяне. Я сёння зранку прачнуўся. Ведаеш, з якім адчуваннем, Лёха? Што сёння пятніца. Што в галаве крыцілася толькі адное. Што трэба перацярпець апошні дзень. Так, спалучана. Яно мне піша, што спалучана. Ну-ка, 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 гульня, давай. Не. Не тое, усё не тое. Вось, карацей, так што вельмі не хочацца працаваць. Чаму? Не разумею. Так, карацей, хлопцы, я выдаляю зараз. Усё херня, усё, давай па новай. А я, так, панядзелак вось і не хочацца. Ну, мабыць, штосьці такое, ведаеш, дзіўна, вось, але не хапаю. Што, блядь? Уявіце сабе, я зараз выдалю з вінды геймпад. Вось, а ён мне піша, што ён падлучыўся да чагосьці. Я ж кажу, нехта браў геймпад, такое адчуванне, каб далучыць да сваёй прылады. Хтосьці забаўляўся з гэтым на выходных.
Так. Так, правяраем. Ну, нарэшце запрацавала. Бо вымушаны ўсё наноў рабіць. Так, паўтарыўся яшчэ раз. Мы ў Грэцыі бадзяемся у асноўным. А агулам нас нічога не затрымлівае, апроч вось гэтых дасягненняў, каб парабіць. Ёсць там пара цікавых, мы, напэўна, будзем рабіць іх, таму што нам трэба са Стамбула там на 2500 кіламетраў вось ад'ехаць далёка. Там яшчэ ёсць там замаўленні усялякія адвезці ў той ці іншае мястэчка. Галоўнае, што ў нас павішча, гэта пілгрымаж яшчэ з Партугаліі. А Партугалію мы стрымілі, мабыць, год таму яшчэ. Вось, таксама павісла яшчэ з Балканаў адной задачы, нават дзве задачы. Ну, карацей. Зараз будзем глядзець, куды мы тут. Ці мы агулам знаходзімся ў нейкім порце. На выспе, правда? Аргостолі. Аргостолі, кажуць нам. Гэта мы выканалі дасягненні, якія тычыліся выведкі. Вось гэтыя зоны, гарды. Бачыце, вось гэтыя фотазоны, відэазоны. Мы гэтыя рабілі. Иракліон. У Иракліоне нічога няма. Так, добра, давайте шукаць задачу. Мабыць, Квик. Стамбул. Не, давайте не Стамбул. Чакайце, пілгрымаж. Паспрабуем завершыць. Нам трэба з Памплоны. У Памплоне ўвогуле няма замаўленняў. Добра. Ну, у сэнсе не добра. А вось, але як ёсць. Так, кемпер. Гэта тое, што ў нас на Балканах завесла. Кемпер Ванс. Трэба толькі нам знайсці кампанію, адпаведна, якую трэба будзе адвесці. Постаць, нейкі Дмітраў. Не, халера няма, гэта ўсё не тое. Лондон, Сужары, Вакшо, Орбро. Гэта дзе агулам? Гэта Швецыя. Такое сабе. Эдзірн, Кале, Мальмё, Кордоба, Грэцыя, Прыштіна. Ой, карацей. Нема. Вітанкі ВРВ. Везі Белас? Ну, блин, не. Які Белас, ты што? Давайте в такім выпадку возьмем зараз. Пошукаем Стамбул. Потому что со Стамбулу... Ага. Это, я вядома, малайчына. Он же ж так пишется, не? Халера. Як пишется Стамбул? Так. Дай мапу сюда. Истамбул, божухна. І нам трэба, ведаеце што? Нам трэба па дыстанцыі, таму што трэба адвесці ажно на 2500 кіламетраў. Так, а дзе ў нас адлегласць? Price, per distance, не тое, чакай. Destination, вон. І гэта ваўпсалу нейкую. Адлегласць пакажаш, не? 3121. Давай, чаму не? Глядзіце, які шлях. Казалі раней, памятаеце, у варах у грэкі, а тут наадварот. З Турцыі. У варагі. Паляцелі. Цікаво, колькі разоў мы будзем начаваць па дарозе. Ух, з нейкага кар'еру.
А що ми там тягнемо голом? Ну, дякую Богу, у нас є ще й добрий гэты тягач. Дав. Переведи анекдот. Дон Давидон, вітаю тебе. А, до речі, шановний, я ж додав на виходних на смайлик один. Кто там, Фейпер, подається, просил. Граммар нации. Так что, коли не тяжко, поглядите. Як вам зайди, не зайди? А, слухайте, я ж забывся, ми на минулому стримитані. Я не знайшов, де ж обрати. Мінімапу, каб вона у нас нормальово виглядала з правого боку, а не на комп'ютері. Жито. Так. Яно. Ну добре, в чатику бачно, що слово є. І що це за слово? Давайте, розповідайте. Як там ваша справа, що у вас цікавого відбулося на виходних? Може, де були, що бачили? Бо подорожжя у нас буде вельми довге. Кудись піздів? Не зрозумів, чому так. Кудись піздів жита. Дур. Тяжко йому там тягнуть. Ой, ще на інспекцію треба спинятися. Ти що? Где жито сховал, треба так ось мне подается. Это больше аутентично отрымливается, не? Давай, тлустый, худшей уже валяй отсюда. — 75 тонн ми важимо. 75 тонн. Уявіть собі. Мені чомусь здавалося, що раніше, що гэты тягачі не тягають, ну, 30 тонн макс. 25, 22, нечто такое. А тут, блядь, 35. Ой, 71. 75, прикольно. Какая жудость. Некое обсталевание тягнет там. Прямо потім. Ну я забувся, що треба ж на мапу глядіти. Ой, здоровочки тобі. Як ти що, ти бачиш, вон там є смайлик для тебе?
Які ти прайбо виходна у 3 словах. Рыбалка, гули, ложек, ебаный понедельник. Это жудосно. А що на рибалці було? Це нічого не було, не пам'ятаєш. Так, нам треба проїхати. О, на концерт чоловік ходив, нічого собі. Вова, життя насичене. Тиньков? Не зрозумел, что за рыбалка Тиньков, это что такое? Нихуя. Нормас. А я вось вырашыў на гэтых выходных, толькі вырашыў, пакуль яшчэ нічога не рабіў, але трэба ўжо рабіць. Каб трошкі аднавіць свою старую машыну, якую нарэшце павярнулі з рамонту. Вось, і выставіць на продаж яе. На торф хадзіў, фэй, і што сабе там нармалёва-то патламі ўжо патрос. Хлопцы з Гомля, так. Гэта іх вядомая там «Я міністрэль». Правда, гэта ж яны пелі. Падобры такі металічны вайб. У мяне 2 машыны зараз, Альсевіч. У мяне сцэнік другі і сцэнік трэці. Ведаеце, што я кепскае зрабіў? Я навушнікі, я застаўся ў працоўных навушніках. Адну хвіліначку, пацярпіце крыху. Так, усё. О, Константинополь. Это так. Правильная назва Інстамбула. Вось, Константинополь. Хто ж сумнеецца ў гэтым. Так. Я зразумеў, што я занадта стары для гэтага лайна. Я яшчэ 4-5 страякаў. Т-34 збацалі. Атмасфера была вогненная. Гэта так. Ой, чакайце, штосьці я тут зусім у чаце гляжу, а за дарогу не сачу. І шо вы тут стаіце? А! Блять, ябучий выпадак. Я на канцы не хадзіў год 10 недзе. І што сабе? Вось гэта тебе прорвало пасля шлюбу. Так, а редактора беларусізатора дзе паўным ходам, она вот лаз 2. Выдатна. Так, все, мы тут едем. Але, бляха, як незручна без навігатора справа у куце права, каб яго не было. У машыну глядзець у гэты кут ніжні. Непрыемненька. Гэта проста жонка та... Да сапраўды, слухай, Фэй, а ты з жонкай хадзіў ці сам? А сам? Зразумела. А чаму сам? Чаму жонка не падтрымлівае такія твае заўзенне за гэтых гурты музычныя?
не падтрымлівае, 2 не была ў горадзе нават. На вёску кудысьці, мабыць, паехала. Гарод пахаць. Ну, як же цяжка гэтаму дафу. 106 толькі цягне. Мы б на сваёй бляха Вольва ляцелі 150, падаецца. Лёгка. Вільсевіч торф спявае на расійскай. Падаецца, пара толькі 1 ці 2 трэкі на беларускай не зрабілі. Так, наперадзе платны кавалачак. Таму трэба... Ёб твою мать, што адбываецца з наладамі? Мне трэба панізіць. Надта ўжо чуллівая, чакайце. Options. Я памятаю, я змяняў. Але я змяняў на клавіатуры і не змяняў. На геймпадзе. Controls, падаецца, тут. Так, вось гэта. Падаецца, было 0,3, штосьці такое, ці 0,2. Бо я бачу, штосьці зусім кепска вядзецца з машыну гэтую. На жаль, расійская. Мне спадабалася акунуцца атмасферу маладосці. Атмасфера боязглуздя. Так, ты нам тут. Все едуць направо. Мы чамусьці едзем злева. Чалік, давай ты мне саступіш дарогу. Давай? Дякую. Блять! Ось гэта мы зачапіліся. О, та ты шо, мне што трэба яшчэ за надвагу паўсці? Яны мяне будуць зараз па кожных варах гэтых запускаць. Так я ж спазнюся. Так, 75 тонн. Усё? Пераканаліся? Пераканаліся. Speeding offense. Та пайшоў ты нахер. Так, клуб які рэактар легендарны. Ну так. Все лепшыя канцэрты у нас там адбываліся. Я нават ведаю адзін гурт з Берасці, які таксама спяваюць на расійскай. Мне падаецца, Берасці наўсцяж расійскую. І спявае, і жыве. Там альбо украінская, альбо расійская. Нічога не падала, не па гэта не змянілася. Так, куды мне тут прама трэба?
Драмчик. Ёсць такое, так. Але ўжо даволі старое музло. Не магу выкарыстоўваць іншыя плейлісты, бо яны занадта кароткія. Тыпу там сучасныя ёсць 20-26. Каб можна было выкарыстоўваць у якасці музыкі на Ютубе. Ну, адпаведна, на Твічы таксама. Ну, вось, але ж там на 2 гадзіны толькі, а стрыма надзвычайна цягнецца 3 гадзіны. Ну, ці там 2,5, 2,40. Вось, таму не пасуе пакуль што тайна зборка. Як толькі дасягне там 3 гадзін, то адразу будзем. Не хадзіў на курсы дыджэйскія па драму. Каб ствараць музыку драм. Бляха, ну вы паглядзіце, я увесь час цісну гэтую гашэтку да самай падлогі. Курва, у мяне гэты цягач 80 кіламетраў, 77, 76. Якое ж лайно. Круціць кружалкі. А гэта, па сутнасці, ж чакай, гэта калі круціць і ўсё такое, ты займаў, цябе вучылі спалучаць. Правильно? Я так разумею, міксаваць музыку. Так, так. Сёння суседзям спадабаецца. Дзеля іх будзеш уключаць. 40 кіламетраў на гадзіну, халера, ну мы так няха. Дасць Бог, толькі сёння выканаем гэту адную доставу, такую даўжэзную, праз усю Еўропу з усходу на поўнач. Гэта быў перыяд дабстэпу і драма ў жыцці. А чаму і куды ён падзеўся? Гэты момант. Мне падаецца, калі табе падабалася ўжо гэтая музыка, яна ж ніколі не садзейна, ўсё роўна захрасне у тваім плейлісце надоўга. Мне, напрыклад, вельмі падабаецца Гэри Магуайр калісьці выклаў у сеціва, як ён зрабіў на гэтых на перкусіях, на бубнах кавер на Voodoo People і Witchcraft. Калі раптам не чулі, то наберыце проста ў пошукавай строке на ютубе Witchcraft, як ведьма. Вось, Магуайр. Та вы заябалі, блядзі. Ну, паглядзі на іх, ну. Увесь шлях перакрылі, ёлупы дурныя. Просто таму, што не могуць перабудавацца, перакінуцца на іншы бок. Драм не зараз прадаецца, але я зараз слухаю, каб фонам было нешта, а драм фонам такі лёгкі не пасуе. Хаця я тут праеду, ці мне трэба так, мне трэба сюды направа. Намалявана на знаках усе. Ну, вядома, што нешта лёгкае трэба. А з іншага боку, не тое, каб лёгкае, мабыць, яшчэ, але проста нешта аднастайнае, можа быць, правда, каб запомніць гук. Таму што я, напрыклад, таксама часам проста працую пад музыку. Там хутчэй трэба нешта такое, каб манатоннае было, правда? Адзін той самы рытм, і ўсё. Лёгкі пасуе, чытаеш наадварот. Ну, мабыць, так. Argo Damage, 1%. Больш нейкі хаос падыходзіць. Мне больш пасуе падыходзіць транс. Пад транс мне працуецца значна лепш. Трип-хоп, chill step.
Гучыць як гэты дыягназ ад венеролага. Транус таксама. А яшчэ калі возьмеш з нейкім жаночым вакалам, дык увогуле проста яна там нештавыя сабе. Мы яшчэ і трэйлер пашкодзілі. Та ідзі ты ў пекла, божах, ну што за трак, што за цягач, што за, не ведаю, умовы для перавозкі. Гэта як? Так, зараз у нас будзе мытня. Недзе, мабыць, я там усё ж такі гэтымі краямі чапляю пакуль. Навошта абзывайся, курва. Так. Вось гэта жаночы вакал шаі аднолькавы, бля. Не, шаі я не люблю слухаць. На жаль, наколькі б гэта не было лёгка на сённяшні дзень ствараць трэкі шаі, але каб хоць адзін трэк мне спадабаўся ад пачатку да канца, такога не існуе наўпрост. Давайте-ка мы заправимся. Часам здараюцца моманты, калі неблагі такі, ведаеце, трэк выкладуць. Вось, і можна паслухаць было б, але сапраўды там толькі кавалачак на макса. Вось, нейкія там, ведаеце, момант, ці музычная мелодыка нейкая. Маленечкі кавалачак. Паслухаеш і ўсё, і трэк можна выключаць. Так, чал, с трактором. Пускай меня. Я еду. Самому зло око, вось голас хуйня раздражняе. Ну так, асабліва, калі ты ўжо прызвычаюся і ведаеш гэтыя моманты, як там гэтая шэйха выцягвае. Аднолькава паўсюль. Эмоцыі ніякай няма. Так, X-Ray пропущены. Давай сюды, что тут? Докладней пройдены X-Ray. Отчиняй. Зараз кабіна я куляплюся. Я даю, что ён аднолькавы капец. Так. Ён абсолютно не гнуткі. Ён не дае нармалёвую эмоцыю, простое, что постоянно одно и то же выдаю по неким штампе. Что у нас тут с чами? Выдается, это уже 5, 6, 10 шлагбаум, який мы проходим. Это уже інший бок. Everything is in order. Have a nice journey. Дякуй. Ми уїжджаємо у Єврозв'яз, напевно. Хоча, так, Турція ж не в Єврозв'язі. Машнінські вітанишки. Доброго тобі у понеділку настрою. Там, до речі, мені там написали по праці, треба буде як некий перепиначок возьмем на поспать, мабуть. Отказати. Там не пільне нешта, але треба. Давай, худшей. О, тут гульня вийшла, заліпав на виходних. Та ти шо? Ну-ка, розповіді. Що вийшло такое, как позаліпать? Ми по этой дорозі ні в одного разу ще не їздили. Restore Chill Electronic Repairs.
Гэта нешта аўтамеханіка на кшталт? Рамантуеш тамагочы, Тетрис і інше. Ось каго часу да халеры. Паглядзіце толькі. Пачатку 2000-х. Дапіўся. Ляйкое заліпалава. Калі ўсё проста, правда, да вітаначкі вырвае. Калі ўсё проста і нават табе хутчэй за ўсё падсвечваюць тое, што трэба замяніць. Я правильно разумею? Па шклянашка алкаголю, ага. Не, не так. Ля, як нас заносіць, шалець. А гэта ўсё праз вагу. Ой, лайной прычэп, лайно цягач. Цяжкавата будзе так даехаць, слухайце, 3000 кіламетраў. Ёсць падказкі, а можна і без іх самому, тыпу, вытыркаць тэстарам нейкую праблему. Ой, зараз як панясе мяне, бля, калі мы вылецім з дарогі на такой хуткасці. Пиздос. Все, выруливай давай. Чекай. 112, 75 тонн. А, шалеть. А что мы тягнем в огуле? Кто там заказывал БелАЗ? Гляди, что мы тягнули. Мы гэта нейкі асфальтоукладчык, падаецца, грындер. А чаму ніхто не дапамагае? Так, if you can get out, difficult situation ему useful. Давай, F1. А що мне трэба ўзяць? Сервис. Давай, сервис. Tow to road. Давай. Yes. Акробатичные приходы. Так, нема чого тобі по гарбату ходити. Во. Зараз. Ебучая камера. Дякую Богу, что они додали гэтую функцию, что можно себе просто вытягнуть на дорогу. Там сколько пошкоджений у нас было? 21, правда? От соток. Як-небудь. Може доедем як-небудь? Яшчэ 3000 километров усяго наперадзе. На 79 отсотках. Так, это мы недзе... Болгария отрымливается. Кириллицей было написано. За что ВРВ тебе так обкрадає? Хто? И там капздец, принеси плеер и усё пизда. Разобрать легко, а собрать ніяк. Но в моем житті я одночі так зробив. Что разобрал, а собрать не здолел. Дякую Богу, не было шкода, бо вельми старое было. И было кратей. Та ёб твою мать. Старый лег отпошить. Стаміўся я. Так, мы пакуль нават не пазяхаем, тому я нават не разглядаю магчымасці пакуль што станавіцца на гэты адпачынак. Ну, вось для гэтага цягача дакладна трэба рабіць ліміт максімальнай хуткасці. Таму што ён не магчыма ім стырном гэтым рабіць. Вось, напрыклад, наша Volvo, яна ж мае 4 восі.
Яна значна лепш трымае дарогу. А гэты, блядь, лётае як гаўно у палонцы. Нешта прыжмурыўся. Да, кучацік паглядзеў. Так, чытай вышэй. Мне патрабуецца псіхалагічная дапамога. Якая? У сэнсе? Патлумач. Падаткі заплаціў. Адчувай сябе абкрадзена. Вось яно што. Бядацтва. Ну, у мяне сітуацыя троху іншая вырве ў Польшчы. Дзякуючы таму, што ў мяне шмат дзяцей. Вось, мне яшчэ і падаткі вяртаюць. Я ўжо, мабыць, распавядаў табе. Калісьці даўно. Прыжурыўся, а не прыжмырыўся. Дзед, як ты водзіш акуляр? Дзе? На носе, дарэчы, акуляр. Проста, каб паглядзець у чацік, не трэба галаву павярнуць на іншы манітар. Адсюль і праблема. Але ж там было гэтая праблема ж не ў тым, што я дарогу не глядзеў, не бачыў, а ў тым, што хуткасць была занадта высокая у даволі рэзкім павароце. Праз гэта мы паляцелі на ўзбочыну. Палкоўнік з магарскай веткі зноўку адчувае сябе бедным. Новае патрэбнае. Мой патрэбнае, дарэчы, трэба неяк праверыць свой зрок. Ўжо гадоў з 15 не правераўся. Такі яшчэ не прыдумалі. Эй, тролі вы. Вось шкада, што я не выдам свой пераклад Вядзьмара, шчыра кажучы, праз тое, што там былі бы Фэй і Лёха ў якасці троляў. Адзін будзе блакітны, другі сі-зялёны. Вось так. І яшчэ б чырвоным паладзіна зрабіў бы. Дзеты чакаюць цябе яшчэ 9 стрымоў мінімум? А чаму? На што? Побачыш? На струк. Не, чакай, дык яго 195 было, падаецца, не? Ну так, сапраўды, ты ж у нас струк-майстар. Шкада, не 300 жарцік ёсць. Мне падаецца, гэта жарцік заспойлерылі усе. Не, ну глядзі на гэтым тыдні, то ў любым выпадку, калі ўсё пойдзе роўна, то 5 будзе. Не павінна нічога змяніцца, наколькі я разумею. Блядь, да вы заебалі просто з вашымі гэтымі паваротамі. Тут управа, тут улева. Блядь, як жа ж гэты цягач лётае па дарозе, шалець просто. Вось хто такое робіць? Хто запрог гэты цягач сюды? Просто старна не крануцца. Бери бардовш на абордаж автобус. Добрый пират. Ну все, угару поехали. Адразу 76, 75. Пипец просто. Хтосьці запрог на 75 тонн нейкае лайно. Я так разумею, двухвозне яшчэ, правда? Не паглядзець.
До речі, хутка новина з'явиться. Повинні з'явитися пірати. А що за пірати? Які пірати? Симулятор Мінська Болтраса. «40 кілометрів на годину». Яке видатне подорожжя. О боже, ледь дихає гэты трак. Ну, а нейкае паскарэнне адбываецца. 47, 48, 49. Бляха-муха. Просто ажно ў вушах закладвае з такой хуткасцю. Шалёный разгон до 53, не кажи. А ёсць сімулятор алкаша. Я памятаю, калісьці ў дзяцінстве была флэш-гульня на кампе з п'яным Санта-Клаусом. Его хістала по даху, і можна было зваліцца. А твоя задача была напіцца як мага больш, таму што збіраў гэтыя шклянкі і вялікія доўгія келіхі з шампанскім. По гэтым даху яны просто падалі зверху. Вось, і чым больш п'яны ты станавіўся, тым больш сабе хістал, і тым больш нос чырванеў. Дзе трэба будзе грошы пад потым бырла купіць сімулятор. А яшчэ скласці верш, каб выцыганіць гэтыя грошы, правда, у мінакоў усялякіх. Скласці фразу як мага такую красамоўную. Паважаны спадару пане. Калі ласачка, калі будзе на тое вашая воля, прамачыць мне горла. Ці неяк там часта бывае. А мне на хлеб не хапае, там ці штосьці падобнае. Я пердоля 6 плюс 2. Потым Галю з гаражамі прыціснуць, кажа. Зараз пакрыўдзяцца ўсе Галі. Да мяне вчора падыходзіў такі. То гэта па гарачых слядах, правда, атрымліваецца. Ніякіх прэлюдзій, дай грошы, і ўсё. Дапамажы. Не, ну тут нават не стараюцца. Ну як тут дапамагаць, калі нават не стараюцца? Так, у нас майстэрня, бачыце, з левага боку ёсць. Можа, зазірнем адрамантавацца. Таму што я лічу, што мы зараз яшчэ горш разгон бяром. Праз тое, што ў нас пашкоджанні вялікія. Не хапае на бухло, і ўся размова.
Не той алкаш ужо пайшоў. Бачыш, што з людзьмі робіцца. Вершы Васіля Быкова мне вельмі знаёмыя. Але смак забылы. О, дзякуй, ля пускае. Шалець, якая культура. It's time to take a mandatory break. О, нам нагадваюць пра тое, што трэба ўжо адпачываць ісці. Іра сабе. Вось гэта навіна. А чаму ён не пазяхае, дарэчы, мой персанаж? Я памятаю, прыехаў у Сопат, там адразу да мяне падышлі нейкі мясцовы алкаш і прасіў грошай як ветэран вайны на бімбасе. Нішто сабе, як гэта на польскай прасіў, ці што ён спрабаваў? Так. Не бачу, бляха, мы там уписываемся. Так, не уписываемся. Давай, крути. А, ось тут развернемся, добро. Так. Сервис recommendation. Конфермимся, добро, 1. А я так разумею, причеп мы ніяк не адрамантуем. Ну, добра. Нам трэба выехаць з гораду гэтага. Вось і шукаць ужо зону адпачынку сабе. Так, добра, проходим. Зачапіў. Трейлер на 12% уже пашкоджаны. Так. Не, на расійскай прасю, вядома, былі яшчэ 3-4-3-5 алканаўтаў, якія былі здольныя чытаць, таму збіралі грошы на аўтобус да Ліда. Так, а я распавядаў пра беларускі віскі пад назвай Корн? Не. А мы калісьці абмяркоўвалі беларускія віскі? Ну, вось есть такі віскі, дзе ты зноў не читаеш чат. Так, таму што я кірую велічэзнай машынаю. Так, а яшчэ у нас у Вільні была такая свістанутая бабка, якая апраналася, як гэтая цётка з мультику пра Фунціка. Тлустая такая, якая спрабавала яго скрасці пастаянна, так? Давай, крути. Не марнуй час. А, типу того. Ну, що зробиш? Мені подається, по всіх городах знайдеться ніяке шаленство такое. Яко плюс-мінус виглядає подобно. Беладонна. О, так, Беладонна її звали. Мы приехали у Софию. Бля, нас послали про столицу Болгарии.
тетка. И такой не ведать. Икеа з левого боку. Так, черговая эстакада. А, нам под эстакадой прямо. Цікаво. Ось і вся столица. Проскошили просто. Нам тут подсказывают, что мы уже стомились. Треба идти спать. Треба знайти себе место где-нибудь на парковце. Правда ж? Спочатку, а уже потім кластися спать. Яна ўвесь час курсуе па мястэчку клянчыць грошкі. Я калі быў у Вільні апошні раз, то там просто каля аўтавакзалу просто нейкая дзяўчына падскочыла, таксама апранутая не вельмі добра. Вось, але той дзяўчыне гадоў 20 было, не болей. Вось. І што дзіўна, яна не літоўская карысталася, яна просто ангельскую адразу запытала грошы. Гэта выглядала даволі дзіўнавата. Так, я бачу, ложак у нас на шляху ёсць. А што за ложак? Чаму ён там ніякая не паліўная станцыя, нічога, просто блакітны ложак і больш нічога. Блядь, прыбяры гэтае паведамленне, ну слухайце. Добра, што яны зрабілі іх, тут папярэджанне гэтае, але ж... Блядь, вы сур'ёзна ці што? Гэта зараз я бачу з'езд. Якая тут зона яшчэ адпачынку? На скрыжаванні. Херня нейкая. Так, бачу, злева у нас ёсць яшчэ зона адпачынку. Ці мы туды патрапім? Ага, тут нейкі мытны кантроль. То бок, з нашага боку ён таксама будзе, але толькі праз КПП, калі праедзем. Грошы? Не. Я нічога не даваў. Ты што, я жабракам не даю ніколі грошай. Адзіны момант быў, шчыра кажучы, калі я толькі-толькі пераехаў у Беласток. Тут шмат украінцаў было, якія хадзілі, прасілі дапамогу. І тое да тае пары, пакуль я на сістэматычнай нейкай аснове не пачаў проста дапамагаць фонду мясцоваму. Вось, а не выёбвацца з гэтымі, бляха. Таму што, ну, сапраўды тут ёсць такая з'ява, як пачаліся вельмі часта сустракацца ў крамах, пад крамамі. Вось гэтыя валацугі, якія просяць грошы. Хтосьці там, як у Беларусі. І гэта адбылося акурат пасля пачатку вайны.
Ну вось, тыпа там просто сядзіць, тыпа немага з сябе корчыць. Вось хтосьці збірае на аперацыю чарговую нейкаму дзіцяці. Вось і гэтак далей. Крацей, ну, актывізаваліся гэтыя цыгане, ці як яшчэ назваць не ведаю. Вось, таму на вуліцы не даю, каб не падкормліваць гэтых людзей. Яны ж не самастойны ўсе, яны ж усе нанятыя. Я памятаю, як дзе я жыў па першым адрасе яшчэ на кватэры, якую вынаймоўваў. Суседка малая, ёй было колькі, 15 год, падаецца, вырашыла трохі падзарабіць летам. Вось, дык яна пайшла, і тыпу нанялі, яна працавала такім чынам дзень. Вось, і ейная праца была ў тым, каб проста стаяць у краме нейкай там Беластоку, клянчыць грошы на падтрымку дзіцяці. То бок, калі мы даведаліся, мы проста запыталіся, ты гэта дзіця бачыла ці не бачыла, хто цябе ўвогуле наймаваў? Ты пыталася, не пыталася? Вось, на якой мове ты, тыпу, цябе наймавалі? Яна такая, на расійскай. Ну, заебись. Што тут яшчэ сказаць? Так, а дзе тут зона адпачынку? О, пазяхаць пачалі. А, во, бачу, дзе тут у нас зона. Трэба налево адразу ўзяцца. Ну всё, становимся на адпачынак. І што, ты раеш мне 9 гадзін? Давай, 9 гадзін. Трошки анімацыі змянілі. Так, ну што, мы з Балгарыі, так разумею, выехалі ў Румунію хіба што? Не, глядзіце, Словенія, Словакія. Словакія падаецца з такім сцягам, правда ж? Сіні, белы, чырвоны, пасередзінцы нешта там утрыкнута, можа Харватыя, дарэчы. Карацей, ХВ, не памятаю, хто там дзе і як. Словенцы, Словакі, Хорваты. Так, коловий рух. Крутим, крутим, крутим стороной, не спиняемся, не отпочиваем, давай. О, ля, куда экскаватор залез, погляди. Цікаво, що він там робить.
бутарына нейкая там намалявана была. Заечар. О, чакайце, дык кірыліца і лацінка є наша ў венграў таксама ж, правда? У угорцаў. Чаму гэта яны так дублююць знакі лацінкаю і кірыліцаю? А ну дай паглядзець на мапу, дзе ж мы ўсё ж такі. Так, вось Софію праехалі. Ніж. Крагуевац, какой некий. Белград. Знаёмыя мясціны, там яшчэ новы сад быў. Мы тут выконвалі задачу гэтую балканскую. Халера і беры. Па серпанціне трэба было праляцець за кароткі час. Мы ніж адчынілі. Мы тут ніколі не былі. Забыўся, дарэчы, адказаць на працоўнае пытанне там, калі мы адпачывалі. Крыху павольней. Быважу па мінімапе, што занадта круты паварот. Вранье. Амаль што вароньцы. Вядзьмарскія.
Паліўная станцыя з назваю «Надо». Ну трэба, дык трэба. Якщо довго ти разгон береш, машинка. Калі РГТ 100 км на гадзіну, бокам выходзіць, толькі старна кранаеся, адразу нешта не тое паводзіць сабе гэты цягач. Вельмі кепска на дарозе. Тут я бачу масштаб 1 км на сотню. Хаве, щиро кажучи, я не ведаю. Ти маєш на увазі по часі, наколькі гэта хутка праходзіцца? Гэта маєш на увазі? Тут приблизно, наколькі я памятаю, 40 хвілін рэальнага часу, гэта 8 гадзін у гульні. Я не думаю, што гэта адна як 1 км 100 метров. Ну, типу 1 до 10, гэта по-іншаму. У кілометрах я памятаю, што максімальна за сотні я праязджаў на цягачы 1300, падаецца. Штось такое, лічыльнік на траке кожны 50-100. Ой. Бачаюся. Та, блядь, едь роўна, курва. Заябаў, блядь, гэта адчувальнасць. Стырна немагчымая просто. Мярзотнае пачуцце, шчыра кажучы, ледзь злавіў гэтую машыну. Зараз бы зноў гэты, бляха, паляцеў адбойнік. Так, лічыльнік на траке, кожны 50-100 кілометраў адлічвае кіламетр. ХВ. Я думаю, ведаеш, як тут зроблена трошки по-іншаму, тому што ў гарадах ці ў прыгарадзе нейкім адлегласці значна меншыя па кіламетрах, па часе больше займаюць. Вось, напрыклад, самы гамон нейкі быў, гэта калі мы адкрывалі мапу, вось 100% дарог, і мы каталіся недзе там у Рашцы, каля Пітера, тому што Пітер намалявалі вялікім горадам, і просто там такія, бляха, адлегласці, так гэта ўсё доўга было. Вось, каб аб'ехаць, мне спатрэбілася там, ну, літаральна, гэты гульнявых 2 дні прыблізна, каб кожную вуліцу гэтую праехаць, каб яна жоўтая стала. Вось. І ў параўнанні з трасаю, калі ты выязджаеш на трасу, на шашу больш вялікую нейкую, там, тыпу аўтабана, вось зараз, блядь, яно само ўлева паехала. Я не шпаў нічога. Апроч акселератара. Вось, дык крацей па шашы, калі ляціш, вось, то, адпаведна, за той самы час, просто за адзін дзень, я ж кажу, максімальна праехаў 1300 там з капейчанай нейкай. Вось, у той час, як па горадзе, па Піцеры, гэта, ну, кіламетраў 250 было, штосьці такое. Вось неяк так тут маштаб працуе. У гарадах ён значна драбнейшы падаецца, а вось на трасах, на шашы значна велічэзнейшы, большы. Уяўляю горад... Чакай. Блядь. Ёб твою налево, блядь, стырно. Вайна, бля. І кажу, замоўца, які прычапіў сюды гэта трак, просто дэбілы кавалак. Не, вядома, ён не разлічваў, што мы будзем ляцець больш за сотку.
Але ж на нашым цягачы на Вольве было б значна прасцей. Так. Так, уяўляю, горад на траке праходзіць, а калі ІРЛ. А ИРЛ гэта што? Нешта на зумерскай. У жыцці. А, у рэальным жыцці. Типу, вось яно што. Я ж кажу. In real life. In real life. Нечаканы паварот. Не, ну тут же все значно цяжэй. Тут просто, бляха, за сотні пролетаешь столькі гарадоў. Яны ж так не ўмеюць у сэнсе ў рэальным жыцці. Мы, напрыклад, ляцім нават калі 100, ужо парушаем правілы. Яны ж максимум 90 едуць. Потиху, потроху, по 600-800 километров на день. З адпачынкамі абавязковымі. А мы тут что? Педаль у подлогу, полетел. Нас, до речі, зауважце, лічильник, які високий по наших досягненнях, виконаний 90 со 106. Вось. І, по сутнасці, большасць гэтых 16, які нам засталіся, яны знаходзяцца менавіта на мапе, не ў акадэміі. Але тое, што засталося ў акадэміі, вядома, гэта, бляха, просто гамон. Там одно з іх гэта запар у вельмі цяжкай часціне, кажется, там ёсць главы у акадэміі. Вось. І у даволі цяжкай частцы, 4-5, гэта апошняя і перадапошняя, трэба 5 задач запар зрабіць на максімальную колькасць зорак. Не на максимальную зорку, зорок, просто на хоть якую зорку. Але запар. Вось. Это просто близко до немагчымага, на мой погляд. Так, ну что, мы съехали с трассы, я так разумею, что зараз поедем по горных нейкіх дорогах. Яшчэ одна мне там падабаецца, якая блізка да нейкага немагчымага варыянту. На мануальнай скрыні бегаў праехацца 20-25 трас пракаціць. Ну гэта просто жудасна выглядае на паперы пакуль што. Вось патата спаліўся. З узростам маеш на ўвазе. Так.
Паліва, паліва. До рэчы, пра паліва ў нас пакуль што 85%, так што ёсць адчуванне, што мы даедзем на гэтым паліве сваім, больш не будзем заправляцца ні ў аднаго разу. Хаця мы праехалі колькі? 800, 900 лишь кіламетраў, засталося 2200. Новый Сад, Белград. Загреб. Мы едем у Загреб. Не? Лять. Толькі зараз пільна паглядзеў уже на гэты навігатор, пабачу, што нам сюды. Будапешт. Ну, в Угоршчыну едем дакладна. Ты перакінуўся, шашашнік. Та псих просто, кажи уже свои имена. Что это за езда такая? У меня за плечима 75 тонн ваги. А ты мне кажешь шашашник. Я кажу псих. Суботиця. Так, куди тут? Давай. Ашечки, едем. Дах поехал, мабуть, глуст. Цікаво, распрацоўшчыкі калі-небудзь выправяць тое, што менты з адной краіны ў іншую са мной разам ездзяць. Бо я памятаю, як на мяжу яны прыязджаюць, як усе гэтыя легкавыя аўтамабілі становяцца ў чаргу звычайных свойскіх аўтамабіляў. Дунай. Дарэчы, чулі, як ён перасох зараз? Навіна глядзелі? Какая, бляха, очмуранная рака. Одмориште. Путарна. Это ваги? Я так нет, это платная дорога. Путарна.
То бок, калі як да носу прыкінуць, самі ведаеце, што і прыбраць гэтую ры сярэдзіне, атрымаецца путана, то бок платная жанчына. Ці азначае ры, вось гэтая часціна, дарогу па-венгерску, па-вугорску. Бензінова станцыя, кажа. Так, ну бачу, ўжо па дарозе пачало матляць. Бо 100 км на гадзіну. Ши. Так, скидаем хуткасць, бо зараз паляцім. Так, чаму адныя злева, другія справа? Можна я вось як аўтобус? Нормально. Бензинська станиця. Ля як подобно. Толькі чаму бензинська? Няўжо там няма ніякай гэтай саляркі? Так, на одометр 1056 километров. И мытня. Мы приехали уже на мытню. Покидаем Вугорщину, отрабливается. Наоборот, приезжаем в Угорщину. Угорщина ж зеленый стяг, правда? Во, мы покидаем некую эту Словению, хай будет Словения. Документики. Так, чекайте. Все добре. Доброго шляху. Ось, бляха, як гэта злева так хутка разганяецца? Ну вось, недзе зачапіў. Як? Дзе? Што? Мне падаецца, кожная мяжа у нас здымае па 1-2%. А во, Угоршчына, зелёная.
Чекаем, пакуль ён пройдзе. Наступнае мы. А што стаіш? Дакументы не правяраеш. Куды глядзіш? А там у акенцы нікога няма? Ех. Ненатуральна ўсё зрабілі. Зноўку дакументы? А што, рэнтгена ніякага не будзе? Шагет Пекс. Мы таких не ведаем гарадоў. Так, наступне у нас за Угоршчыною што будзе? Польшча ці Нямецчына, куды тым шлях нас вывозіць. Таму што мы-то едзем у Швецыю, наколькі я памятаю. Праўда? Дай паглядзець агулам наш шлях. Праз Германію, праз масты у Швецыю, халера колькішча. Там Нямецчына, Данія будзе, потым яшчэ Швецыя. Так, у нас наша хуткасць нармалёва, яшчэ будуць дарогі тут. Куты не надта вострыя. Так, аккуратно.
налево ще доволі круто. А ось цікаво, яны наўмысна зрабілі такія крутыя павароты на шашы. Гэта каб мы не перавышалі хуткасць? Еурин і ельці еурон. Цікава, калі там аканчатак ін атрымліваецца, што чытаецца як юрин. Типу мача. Що дасцякае. Дасці паліўную станцыю назваў. Так што хутчэй за ўсё там он напрыканцы будзе. Так, што гэта за дарогі такія, гэй? Абыдзем мы яго ці не? Так, нам налево трэба будзе. Лячал. То бок мы не на Будапешт, не на Бадебраца ніякі, а што налево будзе? Так, гэта з'езд на Дебрацен, а той... Ой-ой-ой. Вена? Так, ну зараз бачимо, куди ми тут їдемо. — 48 км на годину, аж мрать хуткость.
Что уже, каже, давай отпочивай. Галера тебе бяры. Там мы же говно проехали, слухайте, 1200 на одометра. Этого мало? Не, не хочу становиться. Бо інакш мы так будем долго ехать. Зараз 17:33, то бок мы уночы прачнемся. Каб ехать далей. Я пачакаю лепш, пакуль ён пазяхаць пачне. Бо інакш што гэта за праца такая? Я не ухваляю такую працу. За 2 дні праехаць 1300, фу. Вы бачылі? Вось цікава гэты апдейт, ён тычыцца таго, што мы пазяхаем, ці гэта ў нас проста вочкі заплюшчваюцца? Праз тое, што тыпу нам адпачываць зараз. Ідзе ў сраку. Ну-то хутка мы ездзім, а. Мы ледзь сунемся, бляха. Як смоўжыкі. Так, тут нам прямо ніякіх з'ездаў. Добре, дай паглядзець, як у нас по мапе, дзе знаходзіцца зона адпачынку. Мы акурат такі паўз... О, выдатна, тут у нас паліўная станцыя. Во, і там ужо Браціслава. Давай вось сюды, вось тут пачнем на паліўную станцыю. Мусіць быць там зона адпачынку нейкая. Та ёп, красота. Валера, вось гэта шаша. З такімі крутымі паваротамі. Аж шалець можна. Цікава, вось на такім павароце, як сябе паводзіць сапраўдны 75 тонн. Так, вось яна ўжо на гарызонце маецца наша зона адпачынку. Так, а вось і з'езд, правда ж? Вось ён. Так, у баку 77%. Не, нам гэтага хопіць. Отпочиваем. Давай. И мы маем полова 4. Поехали далее.
Ну, слухайте, такая поездка, бляха, до халеру часу жаре. Мы яе нават сёння, хутчэй за ўсё, не скончым. А перс толькі спіць? Так. Так. Яму толькі спаць трэба, больш нічога. Не есці нічога. Ну, тут ты робіш перапыначак. Ты што, хочаш яшчэ, каб дадалі сімулятар прыгатавання ежы ў палявых умовах? Яшчэ трэба ж пацырнікі зрабіць да крамы, правда? Атрымліваецца. Ралтошку, ну, запарыць, сапраўды. Так, менавіта. Мівінку якую. Каб была заўсёды там гарбаты сабе напарыць таксама. Кубачак, тэрмасік, што хто як любіць. Яешню пасмажыць, правда? Гострую. Так, менавіта. Каб была пікантная настолькі, што ажно пара з вушэй валіла. А потым у хмызы лапухамі падцірацца. Так і ёсць. Абассаць на трасе, бо не змог спыніцца. Та не, мне падаецца, гэта немагчыма ж. Ты што? Потому што на любой паліўнай станцыі проста спыніўся ўжо і зрабіў, што табе трэба. Я пра гэткія выпадкі ніколі не чуў. А вось чаму на шашы у нас знаходзіцца столькі транспарту зараз? І аўтобус табе, і свойскі транспарт. Асабістыя гэтыя машыны. А у нас яшчэ 4 ранку толькі. Гэта як? Хто мне патлумачыць? Сержант Пеппер, вітанкі! Ля, як даўно ты не бачыўся. Мы з табой не бачыліся, дакладна. А дзеўку? О, пра дзеўку так, дзеўка гэта мусова. Вось гэта яны мусілі дадаць. З дыялогамі ўсё як належыць. Як у Геральце, разумееш, каб цэлае дрэва было квестаў. Яна б некаторыя, ведаеш, такія вочкі там робяць вялікія, кажуць, задвязі, дзядзька, там з Будапешту ў Прагу. А ты ёй кажаш, дык я ж не ў Прагу, я ў Вену. Яна кажа, та ну, дзядзька, ну, я ж магу шмат чаго рабіць, не толькі гатаваць ежу. І ты такі, ну, добра. Разам цяплей, ды і весялей, ды і пагналі. І потым лекар лячыцца. Не, аптэку. Аптэку, каб там гэтыя пігулкі набыў сабе, ды ўсё. І пад гарбатку напарыў. А замест лекара гэтыя, слухай, на паркоўцы бывалыя такі, знаходзіш старога якога дальнабоя і пытаешься, глядзі, што ў мяне тут ёсць, што трэба набыць сабе, каб вылечыць. Як табе ідэя? Годная? Не перагінай ужо. О, нам, дарэчы, направа. Ты не разумееш, проста, каб зрабіць лекара нейкага, то гэта ж трэба выклікаць хуткую, альбо, ну, маць на увазе вось у геймплей как упісваць, ушываць гэты функцыянал. А так, тут жа ж бачыш, усё па шашы ідзе, і з шашою звязаныя, таму вось калегі твае таксама да пабрыдка становіцца.
Ты першы пачаў. Дадай табе мівінку запарыць магчымасць. Бачыш, куды твой гэты язык прывёў цябе? Оля, мы з Вугоршчыны уязджаем... О, вось гэта ўжо Славакія. Во, Словаччына. Гэта дакладна. Мы пакінулі Вугоршчыну, уехалі ў Словаччыну. Вена. Нас чакае Вена. Але Браціславу, падаецца, мы праязджаць будзем, правда ж? Чакайце, Браціслава. Братыслава. А куды ціск павінен ісці? Даецца Братыслава. Братыслава Брно. Дарэчы, дзе сімулятор венеролага? Можа, недзе і маецца, але ніхто пра яго не ведае. Братыслава. Дык ты гэтая, калі табе нікак не хапае сімулятара венеролага з дапамогаю шаіхі нейкай. Зрабі такую гульню. Ё назва трэка? Вось гэтага? Маеш на ўвазе? Чакай. Камусьці пауза не адразу паставілася. Зараз я табе скажу, што гэта за Why do I з пытальнікам. Why do I? Але хто пяе гэты во, знайшоў. Unknown Brain Бритолані. Вось так яно. У мяне недзе болі, хер знайду. Why do I? Brain і Бритолані. Усё лацінку вядома. Быстрица. Unknown Бритолані, Why do I? Ось так, так. Яно. Але бляха, гэтая старая Еўропа. Чаму яна такая пакручастая? На гэтым цірачы не вельмі зручна. Курва, яго носіць раўно. Слізкае. Управа-ўлева. Прага. Пролятаем Братыславу. Каб не Google, хер бы я зразумеў, што ты там надыктаваў. Гэта што, Дунай таксама? Браціслава стаіць на Дунаі? Ці можа гэта іншыя рэйн нейкі? Дакладна ведаю, што не Нёман. Мы тут з жонкай апошнім часам у ностальгію па Нёмане ударыліся. 3 дні, мабыць, узгадвалі яго. Спадзяюся, яму там і каецца гэтаму Нёману. Мы пра яго сумуем. 4 па велічыні сярод усіх гарадоў на рацэ Дунай. А то... Лічу, усе гарады, не чакаю, увесь гэты
Як і на балканскі паўвыспах гэта і збудавана вакол гэтай ракі. Уся. Ой, я-то пытаўся, глядзелі навіны, што Дунай перасох у гэтым годзе. Гэта не першы раз. Карацей, чакаюцца цяжкія часы у сельскай гаспадаркі Еўропы заходняй праз гэтыя катаклізмы. А з улікам таго яшчэ ўлічваеце, што ў Расіі таксама ўсё ў лайне вайна ва ўкраіне з гэтым, то бок харчовыя прадукты у Еўропе пачнуць расці ў цане. Это 100%. У наступным годзе дакладна. Просто майце на ўвазе сваёй. Набывайце мех грэчкі, ці што вы там любіце закупляць мехамі. І ПРБ таксама рэкі сохнуць. Ну, гэта ты кажаш зараз пра тое, што агульнай тэндэнцыяй з'яўляецца сучаснага свету. Рэкі сохнуць, гэта праўда. Таму што тэмпература на планеце расце. Гэтага не пазбегнуць. Бля, як эміграваць у Новую Зеландыю? Цяжка. Цяжка. Увесь той рэгіён, ён цяжкі для эміграцыі. Толькі калі табе яшчэ няма 30, то становіцца лягчэй. Калі табе ўжо за 30 і 35 там парог, я ўжо не памятаю, хіба што 35. Тады у цябе праблемы. Ты не зможаш эміграваць нармалёва. Калі 3-40 амаль, ну дакладна ўжо не, таму што я вось сумніваюся наконт 30-35, але не 40. Я памятаю, што калі мы разважалі пра эміграцыю напрыканцы 20-го года, то мы таксама абмяркоўвалі магчымасць з'ехаць па гэтых звычайных накірунках беларускіх, тыпу Паўночная Амерыка, Канада, вось, потым яшчэ быў варыянт нават Бразілія, Аргентына, і яшчэ разглядаўся, ну гэта так, вельмі ўскосна. Ізраіль, вядома, быў, ну і адпаведна была Аўстралія і Новая Зеландыя, яны там вельмі блізка па палітыках, то іх у Аўстралію лягчэй. Вось, і мы там усе гэтыя праграмы чыталі, вывучалі, таму што Аўстралія была добрым накірункам праз тое, што у жонцы сястра стрэчная, яна пераехала даўно ўжо, 15 год прайшло, здаецца, так, мінула, як яна з'ехала у Аўстралію, і там ачмарэнна ў ёю, абсалютна ўсё. Таму што там і падтрымка для эмігрантаў, вось, і працу знайсці вельмі лёгка, адукацыю атрымаць вельмі лёгка. Вось, вельмі якасную, дарэчы, адукацыю, таму... О, дзякую за фолоу, хто гэта такі? Я лічу, што ў нас Еўратрак не для таго, каб новыя падпісчыкі збіраліся, а тут ля... Ревомхія. Ревом? Не ведаю. Ревомхір, вітаночки. Вітаночки, рада бачыць. Дзякуй за тое, што падпісаўся. Вось, так што, ну, я наконт Аўстраліі зноўку паўтару, то бок, там усё шыкоўна у гэтых вось міграцыйных працэсах. Вось, але ўжо так мы па ўзросту не падыходзілі, і гэта мусіла бы стацца для нас, калі б мы вырашылі менавіта туды эміграваць. Мусіла быць ужо по паболью. Таму што там, ну, шмат чаго трэба было. Я памятаю, што трэба было нават жонцы падрабляць дакументы. Гэта не нешта немагчымае, але, карацей, такі крок, на які трэба вырашыцца. Апроч таго, што там яшчэ былі дадатковыя праверкі і гэтак далей. Ревамхір, вітаначкі, рады бачыць яшчэ раз. Вось, так што такія справы па міграцыі. Для таго, каб падпісваліся, Лёха, у сэнсе, што ты маеш на ўвазе? Для таго, каб падпісваліся?
калі ўжо табе фейс 40, то я табе раю ўсё ж такі спыніцца на старой Еўропе. Вось, тут без варыянтаў. Да Польшча самае такое простае і хуткае. Гэта Т9? Што? Бла. Кто-нибудь дайте Лёху подушку, каб ён выспаўся нарэшце. Мне есть надзіманы човен, бо нелегальна, як думаеш? Нелегальна таксама магчыма. Усё магчыма. Адзінае што, калі ты кажаш пра човен, гэта Літва, і табе трэба адразу... Ну, гэта такі шлях, но ён проста эвакуацыйны. Вось як байсол робяць, разумееш, для людзей. Значна прасцей гэта будзе рабіць без чаўна. Перы тут плыць. Дзяды ўсе ў Польшы. Ну так. Тое, што он змяняе, так, я разумею, Лёха. Вось, адзінае, што у Літву трэба гэта ўзгадняць усё. Трэба папярэджваць амбасаду, трэба звязвацца з... Калі ты нелегальна, калі табе пільна патрэбна. То бок усё магчыма. Нічога там такого страшнага кепскага няма. Калі табе трэба ўсё узгадняць, проста звычайны спецыяліст там байсова. Звяртаешся па дапамогу, яны табе распавядаюць, што, як, дзе, з кім. Вось, і ўсё гэта рэальна зрабіць, курва, саступі. Вось. У Польшчу ж, мне падаецца, калі легальна, ўсё яшчэ прасцей. Ты проста атрымліваеш візу і прыязджаеш сюды на месцы, разбіраешся зусім. У мяне, дарэчы, у тыя гады, у 21-м, раўна як і я, пераязджаўшы, быў знаёмы, які сабе афармляў, як яго божух на гэты... Ой, візу уцекача, ці як яна назавецца, тут я не ведаю. Тыпу, што яго пераследавалі. Калі што, яго не пераследавалі. Вось. Ён гэта зрабіў проста простое, што ён працаваў на нейкай ніжэйшай пазіцыі на Google, і гэта быў адзіны ягоны гэты прыбытковая крыніца, а паколькі блакаваць пачалі, вось, ён зляцеў з Беларусі і проста знаходзіўся ў Польшчы, атрымаўшы спачатку гэту візу па уцекачах, потым пражыўшы тут паўгады, ён паехаў зноў у Беларусь. Вось, некаторы час там пабыў, зноўку павярнуўся, працягнуў гэтую візу. Карацей, ён такі неадэкватны ў гэтым сэнсе быў, што па сутнасці яму мусілі адмовіць, але па факце яму далі сталы побыт на падставе таго, што ён уцякач. Пры гэтым з гэтым сталым побытам ён ездзіў некалькі разоў у Беларусь, а потым, падаецца, ён зараз нават у Беларусі знаходзіцца. Проста працуе праз VPN і ўсё такое, маючы сталы побыт. Вось такі цікавы чалік. Я ў Зеландыю хачу. Ну, тут табе човен не дапаможа. Усе хочуць туды. Пагуглі. Калі ты сур'ёзна, калі сур'ёзна, то паспрабуй усё ж такі ў Аўстралію. Гэта будзе... Гэта шмат грашэй. Михайло, вітанкі. Рада цябе бачыць. Ты ж з новых падпісчыкаў, з новых падпісантаў. У мяне ад Яраша, падаецца, правда? Яраш Фактары. Я цябе там бачыў. Ці ў Лібуткі, мабыць, хутчэй. Не памятаю, карацей. Адзін з двух. Гэта 100%. У Лібуткі. Так, чакай, трак для таго, каб адпісаліся? Ну не. Трак для таго, каб адпачыць, бо сур'ёзна, я не ведаю, калі б я сёння гуляў нешта больш складанае. Было цяжкавата.
А так, бачыш, вось, паглядзі, бляха, на геймплей, мы нават перакуліцца паспелі. А ты мне кажаш, каб адпісваліся. Мне падаецца, сёння альбо сапёр, альбо Еўратрак. Штосьці адно з гэтага. А, чакай, яшчэ можна было па Маджонг і ў Солітар. Вось. Ну, Солітар, падаецца, мне б галава пэмкнула. Просто на кавалкі разбурылася. Па Аўстраліі павукі як коні. Ну, ёсць такое, так. І змеі велічэзныя. Яны вельмі атрутныя, давай так. Можа, не велічэзныя, але атрутныя дакладна. Ёсць свае нюансы. Але так я табе скажу, што калі ўжо з практыкі, па-першае, перасяляйся, калі будзеш думаць пра Аўстралію раптам, яшчэ перасяляешся проста ў буйны горад. Сідней, Мельбурн, усё вось такое памерам. Там велічэзная проста прасторы пад жытловую забудову, ну і вельмі мала, кажу, блядь, мала гэтых павукоў і ўсяго іншага. Таму што яны проста не залазяць. Калі ты на ўскрайку, дзе будзеш жыць, ну там усё, трымайся. Бліжэй да бушу. Затое, я табе так распавяду проста, каб ты разумеў, заради чаго гэта ўсё робіцца, ось на прыкладзе той істарычнай сястры. Калі тая пераехала, у іх было адно дзіця. Яшчэ так. Ім было там 30, штосьці такое гадоў, 28. У іх было адно дзіця, яны, крацей, пасяліліся адразу, вынаймавалі сабе дом. Менавіта дом, не кватэра, нічога такога. То бок там, блядь, не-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 не. Ёб твою налево. Заябали. Так, у іх было грошей на месяц літаральна пражыць. З сабой яны колькі бралі? 10 тысячаў, падаецца, то бок у іх на дарогу зашло там палова. Вось, палова засталася на тое, каб пажыць. Але уже на першым тыдні яны абодва знайшлі сабе працу. Яны ўжо звязаліся з сваімі, стэліліся з бацькамі. У іх, падаецца, маці у школе настаўніцы працавала. Яна проста сышла са школы. Яны на грошы, якія з першай зарплаты атрымалі, і не тое, што пражылі, яны яшчэ зладзілі пераезд сваёй маці, каб тая даглядала малую. Вось, памагала даглядаць. А ў гэты час бацька адзін працаваў, ну, хлопец. І гэтых грошей ім хапала на ўсё. Потым, не ведаю чаму, можа я памыляюся, але яны нарадзілі другога. То бок, больш за год жонка, сястра гэтая, знаходзілася ў хаце, проста не працавала. Вось. І зараз яна займаецца, наколькі я памятаю, гэтым садочкам дзіцячым. Так, чакайце, тут, бляха, гэтыя павароты. Я шалею. Мы ў Прагу даехалі, дарэчы, ўжо. Вось, то бок яна адкрыла уласны садочак. Добра. А потым на хутар? Не-не-не, нахер, што, на хутары жыць не хачу. Хто б такія пытанні задаваў? Так, чаму? Ну, гэта удакладні, што ты маеш на ўвазе? Крацей, вось яны так пачалі пра дзіцяці. Вось яно што, чаму другого ўзялі? Ну, крацей, вось яны так вырашылі. Яны вырашылі зачыніць гэтае пытанне, таму што яны планавалі менавіта двух дзетак мець. Яны вырашылі, што нават яшчэ да таго, як гэтая сястра пойдзе на працу, яны зрабілі дзіця. І бачыш, крацей, з чаго пачынаў муж гэтай сястры? З дастаўкі. Ён зарабляў на дастаўцы ў месяц 5200 аўстралійскіх даляраў, наколькі я памятаю. Калі ўжо нарадзіўся другі у іх, і маці жыла з імі, яны ўжо зладзілі пераезд бацьку. Вось. І то бок яны ў 4 там жылі,
А хлопец, бацька, ён, калі што, гэты, бляха, столяр, так? Не столяр, чакай. Столяр — гэта той, які працуе з металам, а бацька працуе з драўнінаю. Вось. Ён, карацей, пайшоў на працу туды, і жылі ў адным доме яны жылі, ў адной хаце, і надзялілі напалам. Столяр па дрэву. Ну, добра, столяр дык столяр. Вось, дык гэта... Чакайце. Зараз гэтыя паскуды захамуюць, я камусьці ў сраку еду. Вось, карацей, атрымалася. 4 сядзяць у хаце, беспрацоўныя, 2 працуюць. То бок, працаваў дзед, працаваў муж. І за гэтыя грошы яны жылі ўсе. Вось, некаторы час, падаецца, 2 гады, плюс-мінус. Вось, але назбіралі сабе на першы ўнёсак, каб пабудаваць сваю хату. Пры гэтым яны пабудавалі хату сабе, а бацькі з'ехалі ў сваю хату, ў іншую. Казкі не... Блізай за бізяпу, я табе распавядаю, як жыццё складаецца, а не казкі распавядаю. Вось. Калі надумаеш, я табе кантакт магу даць нават, не будзе цяжка. Вось. Карацей, падчас таго, як яны яшчэ збіралі на першы ўнёсак, муж пайшоў атрымліваць адукацыю. Ён пайшоў, чакай, на эканаміста, бухгалтара, на аканома, карацей, калі па-нашаму ўжо казаць. Вось, натуральны аканом вывучыўся і змяніў працу. Яго сёння доход, калі я не памыляюся, перавышае той першапачатковы ў 1,5 разы, то бок чыстымі на рукі. Адпаведна, зараз яны яшчэ і жонка мае свой уласны гэты садочак дзіцячы, бо яна педагог па адукацыі. Тут беларуская адукацыя, а там яна толькі пацвердзіла сваю гэтую спецыяльнасць, прайшоўшы праз курсы ці тэхнікум, нешта такое. Вось, нейкі каледж маленечкі, там год ці 1,5 курсы былі. Тут я дакладна не памятаю ўжо, але як ёсць. Вось. І на сённяшні дзень, калі прайшло ўжо як найменей 15 год, лічы 20, бацькі сваю хату маюць і жывуць літаральна на пенсіі. Вось. Жывуць адшмурэнна. Яны задаволеныя проста як сланы, разумееце, як гэтыя паравозы, што па чыгунцы лётаюць. Вось. У гэтых... У сястры таксама свая хата і ўжо свой бізнес лічы. Вось, малыя растуць. Всё заебісь. Яны, па сутнасці, уладкаваліся за першыя 5 год. Ну так, можа 7. Блядь, што робіцца? Блядь, не. Блядь, машына. Ебучая курва ты. Што за цягач? Ой, шалеть. Так, казки ў сэнсе, што... Ой, зараз я зачаплюся тут. Казки ў сэнсе, што цудоўна і файна, у іх там усё атрымалася без негатыву. Ну, ў такім выпадку не казки, ты мне распавядаеш, а нейкія цуды. Мабыць, так. Вось. Што цікава, што старыя яшчэ прыязджалі. О, нарэшце ў Нямецчыну прыехалі. Зараз будзе хаця б чалавечыя аўтабаны. А не вось гэтыя вось усё. У Угоршчыне што робіцца. Дзе мы ў Чэхіі былі, правда? Прагу ж прыязджалі ўжо даўно. Вось. Сюды у Беларусь. Сюды, кажу, у Беларусь. Карацей, у Беларусь вярталіся некалькі разоў толькі бацькі. Маладыя ўжо ўсё. Яны як з'ехалі, больш ніводнага разу не прыехалі сюды. Такія вось справы. Окей, цуда, окей, казки.
Дякую за розповідь, то було б за що. Ой, все равно что-нибудь про что-нибудь распавядаў бы, правда? Та хаця б з карысці нейкая была. Ці можа пераканаць. Я не про тое, што каб агітаваць усіх пераязджаць з Беларусі сённяшняй. Але я про тое, каб людзі... Блядь, што дзеецца, чакай. Што за нах? Ух. А хто, бляха, у туннелі 60 километров ездзіць? Вы што, бля, ёбу даліць, што? Дзіўныя нейкія хлопцы. 62. Вось, не про тое, каб манаткі свае сабралі адразу ў валізы ды пагналі. Не. Я про тое, каб людзі самі вырашалі, але ведалі умовы, на якія яны падпісваюцца. Бо, шчыра кажучы, галоўнае, ведаеш, якую параду можна даць, калі ты яшчэ разважаеш ехаць, не ехаць, таму што... Блядь. Не направо, чал, не направо, дзякуй. Малайчына. Вось, галоўнае, гэта тое, што эміграцыя, яна адбываецца не тады, калі ты пераехаў, яна адбываецца яшчэ, калі ты знаходзішся ў Беларусі, у хаце, спачатку. Ты спачатку вырашаеш для сябе, што ты робіш, ставіш кропку ў гэтым пытанні, і ўсё. А тады ўжо не важна, колькі табе гадоў. Ты проста робіш тое, што належыць. Бо я, калі сам пераехаў, я яшчэ дапамагаў аднаму чалавеку пераехаць сюды. Уклаўся ў гэтае. Вось, то бок не шкадаваў нічога і думаў, што ўсё будзе... Ну, таму што распавядалася такім чынам, што, тыпу, усё не мае іншай магчымасці, апроч таго, як пераязджаць. І, тыпу, трэба была дапамога. Вось. А па сутнасці чалавек, скарыстаўшыся ўсім гэтым, прыехаў, пабыў 2 месяцы, сабраў манаткі, паехаў назад у Беларусь. Ўсё проста. Прычына была проста ашмырэнная. Я такой прычыны не чакаў нават. Таму што тут цяжка вучыць польскую. Уявіць сабе. Не мае людзі тут жывуць. Усё не так. Усё па-іншаму. Так, хтосьці там мяне накрыў на 900 евро. Паскуда нейкая, ага. Расейскую так не цяжка. Менавіта, Лёха. Мяне гэта проста падкасіла вельмі моцна тады. Калі я гэта пачуў, та ёб вашу маць. Курва, як толькі мне трэба паварочваць, яны падлазяць усе. Не паеў, чаму? Там дзяўчынка з першай ЗП прастаўляецца. Ха-ха. Вось яна што. Першую ЗП, боже, святкаваць. Я ўжо на гэтую традыцыю забыўся. А шчыра кажучы, я не памятаю, каб я хоць раз у жыцці прастаўляўся за першую ЗП. На кухні у 4 цесна, там чалавек 10. Малая кухонька у вас зусім.
Так, шановные, мы навряд ці даедем сёння, нам придется захоўвацца. Потому что засталося паўгадзінкі пагуляць, а мы яшчэ наколькі далёка ад нашай мэты? Берлін праязджаем. Вось нам трэба вось так праехаць, а праехалі мы... Дарэчы, мы не з Софі, мы са Стамбула праехалі. Бачыце? Да халеры, вядома, праехалі. Недзе траціна нам засталася, але ж траціна гэта гадзіна часу. З іншага боку можна закончыць. Куды мне спяшацца? Мне сёння нейкіх спатканняў там няма. У гэты час, таму можна і завершыць. Паглядзім, крацей. Во мне прочнулся интроверт. Фу, ну такой социофоб. Так, я тут лічу, што мы, бляха, выйдзем зараз на аўтабан, і ўсё будзе добра. А тут мы нейкія з аднаго боку, з адной развязкі на іншую развязку. Недзе... Ага, я бачу, за намі едзе. Мінцяра. Не, ну вы паглядзіце толькі на гэтага гаўна. Кавалак. А, шалец. Не, ну... Сука. Вы гэтае бачылі вас зараз? Што ў гэтай гульні адбываецца? Певень абдрыстаны. Так, бачу на адометр у нас амаль 2000 километров. То бок ужо хутка спаць будзе схіляцца наш персонаж. Йо, ось яно паведамленне. «1996». Проехали. Напереди еще 1200. Типа 2 дні. Я думаю, что можно покуль что ехать. Подлогу націснуць, пакуль дазваляюць нам магчымасць гэтае па аўтабану ляцець, можна ляцець. А адзінае, што я зараз узгадаў, у Нямецчыне не так уже шмат месцаў, дзе можна адпачываць. Можа стацца такім чынам, што прапусцім зону адпачынку і будзе нам тады весела. Проста шалець як. Так, тут проезжаем, вось тут трэба будзе спыніцца. Таму што наступнае будзе толькі у порце. Да порта мы наўрад ці дацягнем.
Ну, ўжо пазяхае. Не хопіць нам дацягнуць да порта, прыйдзецца на той гэтай палёвнай станцыі адпачынак. Вот гэта і ў мяне ЗП прыйшла. Ну, віншую. Што ты войкаеш, калі ў цябе добрая навіна? А што, нейкія планы ў цябе былі на гэта? Што ты так узгадаў пра гэтае? Пайду куціць. Вось яно. А я падумаў, ты ўжо чалавек сямейны, ўжо там нейкі ложак, напрыклад, мякенькі, ці наадварот цвёрдзенькі. Хто вас ведае, што вы там робіце на ім? Ці можа, я не ведаю, шпалеры? Была ўжо думка такая, паклеіць шпалеры? На двух. Я памятаю, як мы з жонкай упершыню рамонт рабілі гэты са шпалерамі, з дываном на падлогу. Ну то вот пакрыццё дывановае, а не дыван такі нармалёвы, у сэнсе як персідскі. Я памятаю, мы раз шпалеры паклеілі з жонкаю, потым другі раз я сказаў, я баў ёў рот усё гэта. Ты альбо сама, альбо я сам. Вось і ўсё на пытанне на гэты. Так, сюды. Гэта не відавочна, што нам сюды, але нам сюды. Так. Тут яшчэ прама. Што, хлопча, ўжо вочкі заплюшчваюцца, ей-ваей. Ля, у Берліне машын няма. Всё. Іммігранты ўсе пазбягалі. Назад у Турэччыну. Трымайся, хлопча, нам трэба да паліўнай станцыі даязджаць, бо гэтыя паведамленні выскокваюць адное за адным. Зараз з Гішпаніі прыйдуць, ну. Калі ў Францыі не захраснуць, дзе-небудзь там не зачэпяцца. Ой, нешта старое зараз грае. Я гэтую мелодыю памятаю, божах, на гадоў 10 яшчэ таму. Ну не. Давай, зеленый, поехали.
За простой ніхто не платить. О, як довго він розганяється. Ні, ну тут все ж таки 75 тонн тягне. Тут нема чого скардиться. Szczecin. Направо каже. Штетин. Займаем свою полосу. Пакуль не подтиснули, як звычайна гэта бывае. Ах, чмурець. Я його не бачу. Гамбург, Росток. А мне чомусь подавалося, що ми не на паромі поїдемо. Типу по мапі воно виглядало так. Так, тут нам треба направо. Валера, ты погляди, дождь пачаўся. А мы ляцім 75 тонн гэтае. За плячыма у нас торчыць. Дзякуй Богу, мы амаль даехалі да паліўнай станцыі. Так, где зона отпашинку? Кажется, лепш проехать по этой палевной станции. Ну давай. Да все уже, приехали, бляха. Досить уже позяхать. Так, якого холера, я не зрозумів. А ну давай. Ой, блядь, яшчэ шукай тут собі месца.
дзе спрацую гэты скрипт абоссаны. Бля, як павольна круціць стырно сваё, божахна. Як ты заебаў? Давай хутчэй, ну. Можа, з гэтага боку спрацуе? Не, не хоча працаваць, ты паглядзі. А вось так налістаць. Гэта ўжо другі раз, дарэчы. Калі яна вымушае стаяць крыва неяк, і потым толькі дае магчымасць адпачыць. Так, у нас 12 ночи. Мы на Росток доедем. Едем там на паром. «111» занадто хутка для нас. Ёб твою налево, мать, блядь. Сука.
Сука, йобаний тягач. Якое ж ти лайно. Сука. Ой, блядина, ты тупая. Давай, постав на колы. Стомився, лег спать. Только что отпочили. Якое стомився? Лайна кусок. Я ж кажу, гэта, блядь, нехта прычапіў звычайны трак на 75 тонн. А тут жа ж мусіць быць чатырохвосевы гэты. Ну, ён па паводзінах менавіта такі. Ты адпачуў цягач, не? Яму зачэпу не хапае спераду. Як толькі хуткасць там больш за 100, крышачку ўлева націскаеш, а яго кідаць адразу пачынае. І няважна, ты ціснеш на хамульцы ці проста газуеш наперад акселератарам. Паводзіны аднолькавы, проста кідаю ўсё. Паладзін, вітаначкі, што гэта было, толькі зайшоў. Перакуліліся, што гэта было? Цягач проста перакуліўся, таму што ззаду 75 тонн, вельмі цяжкі груз, але цягач не вельмі магутны, скажам так. Хутчэй за ўсё на гэтых трохвосевы, а не чатырохвосевы. І ўсё. І па сутнасці, калі мы едзем хутка, нас пачынае матляць па дарозе. А штраф нейкі дае за эвакуацыю, за тавар дае, потым, калі ўжо разлічваюцца з табой, табе менш грашэй плоцяць. І досведу менш даюць там і так далей. А тут мандат ці выпісваюць? Не, падаецца, не. Максімум толькі здымаюць грошы за тое, што цябе перакулілі. Паставілі назад на колы, так бы мовіць. Так, у нас хутка з'езд, я бачу па мапе.
Сюди. Так, слухайте, нам сапраўды на паром, ні на якія мосты, нічога такога. Значыцца, адсюль мы мусім у Швецыю паехаць, правильно разумею? Накладней паплыць, а не паехаць. Давай, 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 проверяй хутка. Так, Гетцерте гэта дзе? Это недзе паблізу.
Ой, зараз довго будемо розганятися. Марудне просто, як лайно моменти. Так, ну що, засталося 1000 кілометрів. Ёсць верагоднасць, што зараз скончым, ужо не будзем адпачываць па дарозе. Хаця з такім рухавіком наўрад ці, калі мы тут разганяемся па паўгады. Будзем ехаць па ў сярэднім колькі кіламетраў, 75-80 на гадзіну. А мы не паспеем. Трафік плац. Канетор. Так, ну что, поехали. Холера, на дождливой гэтай вось дарозе матляе уже на 80. А шалеть. Чэй бы уже скончился гэты дождь.
Кроп. Есть такая крама. Вопратки кроп. Пишется кроху по-іншому. Так, 8-й поворот. Мы едем с вами на Стокгольм. А мне падалося, ці там было написано, до речі, апошняя кропка нашого маршруту, гэта Упсала. А гэта Фінляндія. Калі я раптам не памыляюся. Можна я погляжу? Хочется уже на мапу поглядеть. Так. Вашо Еншепінг, Ліншепінг. Где? А, не, Финляндия, ось тут у нас нет. Упсала. Ледь не самый паўночны город в Швеции, які доступен тут у гэтай гульні. Дождик. Давай ты скончишься уже, га? Ну тяжко же ехать. Скенесвегенхульт. Фагерхульт. Вы просили дождь, я дам вам дождь. Але ж тут яго ніхто не просіў, правда ж, не? Паладзін неяк адзначаў 9 жніўня. Стокгольм, Еншепінг, Ліншепінг. Нешта вялікая затрымка ў мяне. Ой. Не, ніяк. Зразумела. Я таксама лічу, што гэта ніхуя не свята, але дата ўсё ж такі надолго. Бо калі я слухаў, што вы там прасілі. Сапраўды, Фэй. Маеш рацыю. Тут некое уже небо становится меньше шэрым. Больше таким блакитным можа хутка і скончыцца. Я спадзяюся. Ой, слухайте, мы летим 105. Треба прахамаваць. Бо зараз зноўку нас панясе ўправа, ўлева. І ўсё. Як шлёндры гэта задам будзем віляць.
Так, Вуника и Соника проклевываются. А, з'явилась и зникла. А вот знову тени з'явилися. Геликоптер, геликоптер. Так. Тишей. О, озеро, до речі, водою набриняємо краху. Носконніта. Так, тримай дорогу, харе, пихлять як хвостом. Где-то ты все один заказ везешь, так? Мы одну эту замову все везем со Стамбулу в Аупсалу. Откуль куди? Ось, Стамбул, Упсала. Это з поўдня на поўнач у нас шлях наш проходить, увесь маршрут. Матка боск. Так, у нас есть досягнение, где трэба зрабіць со Стамбула 3 альбо 5 доставок, якія большыя за 2500 километров. Ну, там ось так и будем потиху рухаться. Сёння зробім одную. Раз 2 тыдні яшчэ другую. Ось так і здабудзем сабе гэтае дасягненне. Потому что Памплона ні халеры няма. Трэба набываць нейкія карго-пак. Бо у нас з'явілася доставка з Памплоны у Карунью. Тое самае тычыцца камперванаў, штосьці мы ўжо колькі 3 стрымы запар. Увогуле няма ніводнай замовы на камперы адпаведнай фірмы. Каб мы маглі ўзяць і адвесці, куды нам трэба, і здабыць сабе гэтае дасягненне. Вось, так што з такіх даступных, па сутнасці, у нас гэтае ёсць. Так што будзем вось такім чынам катацца. Дасягненне, дзе трэба зрабіць са сканду. Не, паладзін, не так. Зато гэта занадта лёгка атрымаецца. І наадварот, так. Так, наближаемся до Стокгольму. Але мне падаецца, спачатку мусіў быць энчэпінг там. Энчэпінг, потым лінчэпінг, а ўжо потым шлях на Упсала. Лінчэпінг, вось я ж кажу. Спачатку лінчэпінг, потым энчэпінг, потым ужо Упсала. О, нарэшце сухая дарога. Блакітнае неба, што табе яшчэ трэба? Ля, дыназаўрык нейкі з правага боку, бачыце?
кветкавы. Вось гэтыя шведы. Гэтая Грета Тунберг. Маглі б паставіць нейкую гармату. Лесі. Лесі, сапраўды. Вось як у гэтай, у Беларусі. То танк паставіць, то нейкую кацюшу, то самалёту трыкнуць. Во! Лохнесская пачвара. Вось. А то дыназаўраў яны паналяплялі з кветак. Як вам дарога, а? Прыгажосць? Гэта возера, дарэчы, злева ад нас. Гэта не мора ці штосьці падобнае. Гэта проста велічэзнае возера. Зубр на М1. Во! Зубра уляпі. Ён мог шчочку дасць. Капытам. Так, я вас не памятаю, вы ж Фэй падаецца, што бачыў той гэты смайлік, які прасіў грамарнацы. Стоп. У нас тут фотозона выявілася, што маецца. А чаму гэта мы не фоткалі? Мне падаецца, мы фоткалі. А, божухна. Руіны нейкага замку. Я думаю, тут возера, краявід шыкоўны. А яны тут, бляха. Гэты, так, што да чаго? У сэнсе? Жыта? А не што іншае. А вусы бачыў гэтага дзеда? Што да чаго? Ён там з вусамі, так. Маленечкія такія. Та у мяне ще не памятаю, ці ёсць павелічаны смайлік выкарыстаць, ці нема. Вой, экстрэміст які. Чаму? Што не так? Чаму экстрэміст адразу? Там же ж была, падаецца, у твічы опцыя такая, павелічыць смайлік, выкарыстаць вялікім. То гэта павялічце, калі ў каго ёсць магчымасць. Тыя, хто робяць смайлікі, экстрэмісты і пагрозы дзяржаве, а вось яна ж. Аўтаматычна запісана. Гэта не дзе. Так, чекайте, а чого? Рейдсон, вітанки. Дзень добрый. Ай! Чакай. Вы бачыце гэтае гаўно, што адбываецца? Так, лінчапінг. Дзень добры, гаспадарства, дзень добры. Дзед мілата. Дзе ты там ужо ўбачыў мілату? О! Во, бачыце, ля. Толькі ўзгадаў, на табе 2. Каб не расслабляліся. А, дзед мілата заблакаваны. Так, ён на 3-м месяцы падпіскі толькі адблакуецца. Дзе зараз едзем, мы ўжо ў Швецыі, мы ўжо праляцелі шмат краін. Выбачаюся, гэта... Та ёп, парасатэ. Во, бачыш, нам да Упсалы тут засталося крыху. Мы праехалі праз усю Еўропу, Берлін, Прагу, Брно, Браціслава, Будапешт.
І ажно вось адсюль. Са Стамбулу. Бачиш? Усю Європу. З поўдня на поўнач. Гадзіннік адабралі, ты пра што зараз? Пра тое, што стрым затрымліваецца? Я ж казаў, што сёння няма нічога. Таму мы зараз завершым гэтую ўсё ж такі задачу, ды я сыду. Крыху затрымаемся, нічога страшнага. Галоўнае, каб проста скончыць сёння. Наведаеш такі гештальт, каб потым не прасыпацца ноччу. Вось, не расплюшчваць вочы і не казаць: курва, нічога ў гэтым жыцці не зарабіў, не дарабіў. Ну і гэтак далей. Вы ж ведаеце ўсе. Я ўпэўнены, што вы таксама так робіце. Тады да вечара, не. Максимум до обеда, до 2. Ух, ля. І тут ще напхалі гэтых самолетаў. А що тут такое? Тут вырабляюць гэтыя самолеты рэактыўныя ці што? Олін-шопінгу. Чакайце, шведскія самолеты ж існуюць, правда? Я ж памятаю, што яны нейкую вытворчасць сваю маюць. Не толькі ж Вольво яны робяць. Вось, самолеты таксама. Файна вандроўка, так. Я згодны. І я з-за гэтага нават ночы на працу хаджу. Што паробіш? Удзень гуляемся ў Еўратрак сімулятар, а ўночы ідзем працаваць. Грошы зарабляць, каб купіць наступнае DLC. Так вось і жывем. Сап. О, Сап, сапраўды, Сап любіў. Во, дзякуй. Ты шарыш. Ён жа ж не толькі машыны робіць, ён яшчэ і самалёты робіць. Так. І рухавікі для іх, і самі самалёты збіраў. Так, чакайце, тут бляха паварот. Я хачу і чатик пачытаць, бо там Фэй нешта нарадзіў. А у нас тут 100 кілометраў, бляха, на спідометры. Нельга увагу адцягваць, бо зноўку паляцім на бачок. Так. Як... Блядь. Зноўку зачапіў. Ура, ты паглядзі на гэтае, ледзь зноўку не пакаціўся. Абы куды. Так, Швецыя валодае магутнай незалежнай авіяцыйнай прамысловасцю, вядомай стварэння перагонных баявых машын. Галоўнымі сімваламі шведскай авіяцыі выступае шматцалёвы знішчальнік 4-го пакалення Jazz Gripen, распрацаваны кампанія Saab AB. Шкада, што Saab перастаў рабіць машыны. Гэтыя ягоныя апошнія, якія не вывелі яго з гэтай крызы, яны даволі прашпільныя былі. Гэта 93-95, падаецца так, 9395. Мой асветніцкі канал, ну. Як стрымер дзясятка, як кіроўца тройка. Лёха, падаецца, ты мне апошні раз, ці можна на пазамінулым стрэмы, трохі вышэйшую адзнаку ставіў, то бок навычкі я губляю, я так разумею. Тыпу, мяне ўжо адольвае дэмэнцыя атрымліваецца па тваіх гэтых рахунках і падліках. Так атрымліваецца, Лёха? Кай. Так, павелічаны модзе толькі праз пашырэнне на кшталт 7 ТВ, ББТВ і іншае. А я пагляджу, Паладзін. Я пагляджу, таму што мне падаецца, штосьці такое дэфолтнае было. Ну, за балы каналу.
Ось за гэтыя пункты. Каб выкарыстоўваць. І там штосьці таннае было, ці 150, ці 100. Трэба паглядзець. Так, увесь час летим наперед. Гэта мы уже проезжаем Энчепінг, правда? Не, штосьці іншае. Ці Стокгольм. Гетеборг. А, гэта Гетеборг. Холера. Тут жа ж Вольво збіраюць. Не вышэй толькі... Вышэй тройкі толькі ў калгасе. Так, трэба на цягач паставіць функцыю ўтрымання ў паласе. Ну тут ёсць нешта такое. Але не, тут жа ж не ўтрыманне ў паласе, Рыцан. А праблема ў тым, што ў нас груз 75 тонн. Гэта першае. Другое, гэта тое, што цягач у нас не магутны, 4-восевы. Вось, а нешта такое, я нават не паглядзеў, 3-восевы альбо аволам, 2-восевы, ну зусім не пасуючы да такой вагі. Вось пра гэтае такое лайно у нас адбываецца. Хутчэй за ўсё ён 3-восевы, інакш бы мы нават не зачапілі 75 тонн гэтае. Паглядзіце, ведзе... Блядь. Зараз паляцім зноўку. Сунцваль. Лёг адпачыць. Гэта тое, што ты зрабіў на пачатку. Гэта мы толькі выехалі з Стамбулу. Першы раз прылеглі. Так, тут трэба направа. Ух, я памятаю, як цяжка было на гэтай развязцы дарогу адкрываць. Колькі я тут круціўся, колькі я ездзіў задам. Жудасць. Шей. Что, у нас приблизно 300 километров засталося проехать. Мусим поспеть. Проблема не в том, что 75 и 3 оси, а у тым, что кіроўца на 3. Скудненькі, завеліся. Лёха, паскуда, забаню. Не, ну ты паглядзі на гэтае паскудства. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. І што ты сябе паводзіш як свіня на дарозе? Галоўнае, лесавоз не зачапіў. Я намагаўся. 6-0. Гэта як у гэтым. Ой, чакайце, гэта ж фігурнае катанне, правда? Там 6-0. Шлях на Упсалу, а мы праязджаем Стокгольм. Вось па гэтай вежы я пазнаў яго. А чаму з фігурным катаннем шасцібальная сістэма? А дзе яно яшчэ? Падаецца, у 10-0 гэта дзе? У плаванні? Скокі ў ваду. Праўда? Ці наадварот? Не 5, а 6-бальная, чаму? Вось не 5, а 6. А, дарэчы, ты, можа, Фэй не ведаў, але ў школе ў Польшчы 6-бальная сістэма. Таксама. А ведаеш чаму? У мяне ёсць тэорыя. Я надоечы пабачыў таксама такі прышпіл, у шорце нейкім трапіўся пра гэты... прыладу, якую выкарыстоўвалі ў нас для таго, каб касманаўты маглі малую сваю патрэбу справіць. Вось, там такая прылада
нечым на гандона падобнае. Вось, яны назвалі 3 памеры, каб перад тым, як ляцелі хлопцы ў космас, вось, пад свой памер яны абіралі гэтую прыладу. Вось, гэты гандон. І там быў малы, сярэдні і вялікі. Вось, і выявілася, што хлопцы абіралі найчасцей вялікі. Вось, а гэта перашкаджала ім нармалёва трапляць. Вось, і кропелькі ляталі па паветры ў такім выпадку. Ну, былі, калі крацей свае нязручнасці, калі ты абіраеш не свой памер. Таму ў насе вырашылі перамінаваць і зрабілі вялікі, гіганцкі і каласальны. Ось. І типу космонаўты сталі лягчэй. О, мы даехалі амаль да Упсалы. Лягчэй абіраць свой памер. Вось менавіта праз гэтае не 5, а 6-бальнае. Ну, то гэта так. Але Рыцандырэч вось прапануе табе пачытаць вось гэты тэкст, каб даведацца, што ж там такое закладзена ў гэтыя 6 пунктаў. Шановныя, 3000 кілометраў мы праехалі з вами. 2 разы паляжалі на баку. Але мы зрабілі сваю задачу, мы даехалі. Лагістика Атлантика. Не запарваліся, карацей, наконт назвы лагістычнай кампаніі. Так, куды нам тут? Направо. Та цішэй ты, ну мы крыху зачапілі. Дарэчы, мы 2 разы на баку ляжалі, а у нас 5% пашкоджаны, это... груз наш. Як так магчыма? Дрекар Транс, нам туды трэба. Так, трэба, каб разрабы дадалі мост дурасці з Петербургу, каб можна было габарыць. Абассаны ва ўсіх вялікія чэлюсці. Забассаная, так. Ва ўсіх чэлюсці вялікія. Абсалютна маеш рацыя. Яны не запарваюцца наконт назвы кампаніі, ты не запарыш наконт пры... О! Шаноўны ты мой чалавечы, каб ты толькі ведаў, на халеру гэтае патрэбнае у гэтай гульні мне ўжо. Як там гэты чал казаў? Мне ў гэтым свеце абсалютна ўсё вядома і зразумела. Вось нам прыблізна тое самае ў гэтай гульні. У мяне на рахунку зараз 300 мільёнаў, падаецца, еўра. Мы выкупілі абсалютна ўсю маёмасць, якая толькі можа быць у гэтай гульні. Абсалютна ўсё. Мы вынаймавалі абсалютна ўсіх кіроўцаў, якія былі даступныя на рынку працы. То бок мы скупілі ўсё. Усё, што толькі можна. Адсюль і 300 мільёнаў плюс, так. І таксую для душы, так. Менавіта. Паладзін абсалютна правы. Маеш рацыю, вось так вось. На 100%. Так. Я ж спадзяюся, мы патрапім зараз. Так, чакайце, гэта ўправа трэба. Як ты там круціш? Ну, амаль што патрапілі. Ну, хутчэй круці, ёп, ПРСТ, бляха, ты п'яная паскуда.
Ля, як доўга ён круціць. Усё. Не ў той бок. А можна гледачам трошки раздаць некалькі адсоткаў? Мяркую, што гэта немагчыма. Каб самому стрэмеру што перапала, ведае, што было б добра, так? О, нормас. Парканулись. Ля, 2941 километр. 944 литры. Агулам наша замова была на 150 тысячаў. Ну, 330 тысяч знялі штрафам. Шкада. А колькі экспа нам насыпалі? 3000 экспа? Нейкая херня, шчыра кажучы. Карацей. Усё, вяртаемся ў сваю машыну. А дзе смайлік са здзіўленым дзедам? Быў заменены на аграмарнаца. Таму што ён найгорш выкарыстоўваўся па статыстыцы. Вось, і праз гэтае я яго менавіта і мяняў. Вось такі мусіў бы быць трак у нас. Бачыце, наша Вольва якая? Так, спыні. Добра, шановныя, на гэтым скончым. Усім велічэзны дзякуй. Мы, як заўсёды, на Твічы пабяжам у рэйд зараз, а я пайду адкажу на пытанне працоўнае, якое мне там вісіць ужо 2 гадзіны ці колькі. Вось. Што там у нас на Твічы робіцца агулам? Адсочваем я Ралев. Як заўсёды Ралев. Давайте пойдзем да Ралев у рэйд. Як заўсёды, падтрымлівайце вольны беларуса, падтрымлівайце Украіну, пабачымся заўтра. Лоунгадарк. Будзем нешта рабіць цікавае там. Усім пакуль. І добрага панядзелку. Дарэчы, я яшчэ не прачнуўся нават дасюль. Пашалець. Добра, пабачымся. Пакуль.